дакладна зараз Лукашенко не з'яўляецца палітычным суб'ектам. Ён можа казаць, як ідзе уборачная кампанія, каго пасадзіць, каго адпусціць, але геапалітычныя і сур'ёзныя палітычныя пытанні ад яго больш не залежаць. Зміцер, а вось як вы лічыце, ці можа быць Расія зрабіць такі сцэнар, скажем так, Лукашенко 2.0, то бок захаваць сістэму, але змяніць фігуру? То бок зараз гэта Пуціну ці патрэбна, на вашу думку? Я упэўнены, што Расія гэта патрэбна, гэта верагодна, і больш за тое я лічу, што Расія пачала прадпрымаць некаторыя крокі ў рэалізацыі гэтага сцэнара. Цікава, а хто, на вашу думку, можа стаць гэтым Лукашенко 2.0? Я ўстрымаюсь ад каментару. Вот крызіс верагодна будзе. З'яўляецца гістарычная магчымасць, палітычная магчымасць, і гэта палітычная магчымасць праяўляе суб'екта. Калі з'явіцца такая магчымасць у Беларусі, вельмі верагодна, што можа нешта аб'явіцца, нягледзячы на тое, што падаецца, што ўсё зараз знікла. Як тое самае адбывалася ў 2020 годзе. Хто ў 19-м, калі, памятаеце, апазіцыя праводзіла праймерыз? Абсалютна грамадству гэта было нецікава. Праходзя полгады, ну там 8-9 месяцаў, і выбух такі, які адбыўся ў 2020 годзе. То есть, чи може бути, коли політична криза у Росії проявиться лідерство? Може.